Сябры, сёння хачу прапанаваць вам паслухаць невялічкае апавяданне Ядзвігі Наша «Важная фіга». Апавяданне было напісана ў 1909 годзе. Запіс 1970 года. Чытае народная артыстка Савецкага Саюза Лідзія Ржэцкая. Ах, каб тебе, паляруш моя ты клеточка, каб табе дух заняло, моя ж ты ягодка. Усціхла, нябось, пакарнела. Ну і што я злосці ды стыду глынула, дык матачцы боскай іх ахвяроўваю. Ну бо як жа ж, падумайце самі, гэткае, шануючы Бога і людзей шчанё, што яшчэ малако на губах не абсохла, дак будзе пад мой нос мае вы ягадкі фігу патыкаць. Усцешыў мяне, сынок, нема што усцешыў, а ўсё раней прыставаў да мяне. Мамка, я гадку возьму. Яна хоць маладая, але не бедная. Цялушку, дзве авечкі, 30 рублёў пасагу дадуць. І дзяўчынка ж гладкая, як качалачка, і гаспадарная, і рупная. Бяры, кажу, сыночак, дзіцятка, бяры, будзеш з ёю жыць. Я ж вам нават і вады не замучу. Рупная. Праўда, што рупная. Парупілася пад мой нос мае вы ягадкі хвігу падтыкаць. А спытайцеся, за што? Так паслухайце, мае вы ягадкі. Спачатку, як гэта, значыцца, Агата ўзяла ўсю хатнюю гаспадарку сабе ў рукі. Усё шло і складна, і ціха, ну, ведама, як спачатку. Раніцой гэта, значыцца, пабяжыць кароў падаіць, свінням замешаць. А я гэта, значыцца, як па-даўнейшаму. Падойдзеш сабе да прыпечка, у который гаршчочак соли подсыпешь, у который водички подлеешь. Ведама, як па-даўнейшаму. Як угледзець гэта моя Агата, як убежыць у хату. На што мамка груцу пересолила? На што квас, як памый, водой развяла? І пачне гэтак на мяне сыпаць. А то здаралася Сымонку припазніцца ў поле. Дык яна мае ягадкай гэтак борценька тыцу печ, скварку выцягне, страву ў міску чабохне, ды гэтак: на, мамка, з'еш, ты ж ужо старая, ж нядужая, табе яшчэ млосна зробіцца. Што ж ты, кажу, нявестачка, каб тебе трасца, моя ж ты ягадка. Што ж ты гэткая уважная на маю старасць, га? А Сымонка спрацаваны, голодны, там чакае, ды гэтак бразь ёй міску пад нос. Яна збялела, нічога не адказала і паляцела сабе да мужа. А то здаралася, і зноў Сымонку прыпазніцца ў поле, дык яна мае вы ягадкі гэтак ужо нічога не гаворачы, страву ў міску чабохне і паляціць сабе да мужа. Чакаю я, чакаю, мае вы ягадкі, чакаю я, чакаю, аж мяне ўжо злосць забірае. Вось, думаю, прыйдзе нявестачка, дам жа я ёй тады дыхту. Ну, бо як жа ж, падумайце самі, кінуць матку старую, галодную, чакаць, а самой паляцець перш да мужа, яшчэ стравы з ім нацурболіцца. Вось і тыцнула я ёй аднаго разу хвігу пад нос, адну аднюсенькую, дальбог. Аж яна мах па маёй фізе. Я ёй тады другую, трэцюю. Аж яна, мае вы ягадкі, мне хвігу. Ды якую? Я што, махну па ейнай фізе, ды не попаду. Яна што махне, дык як раз урэжа. Вось і пачалі мы гэтак частавацца хвігамі, аж пакуль нас Сымонка не расцягнуў. Ну, ведама, жывучы ў адной хаце, знойдзецца за што. Ой, не сцярпела я гэтыя паняверкі, дай, думаю, схаджу, пажалюся да земскага начальніка. А ісці было далёка, вёрстаў 18. Але нічога, дацягнулася. Уваходжу я, знацца, да земскага. Усё яму дакладна расказала. Добра, кажа, выслухаўшы мяне земскі, сядзі ты, кажа, на печцы, прадзі ты кудзелю, не лезь ты маладым у вочы, бо бачу, хлеба ж яны табе не шкадуюць. Добра, кажу, паночак, дзіцятка, але як жа ж будзе з гэтымі хвігамі? Яна ж баба вёрткая, я ж па ейнай не пападу. Яна мае хвігі ўсё таўчэ ды таўчэ. І на гэта дам табе дараду. Давай, кажу, руку. Узяў ён гэта маю руку, круціў, круціў, мае пальцы ўжо думала, хіба зломіць. Але нічога, нейк такі злажыў кулак і пытаецца, што гэта. Ой, я глянула мае ў ягадкі, і фіга, і не адна, аж дзве злажыў з аднаго кулака. Хвігі, кажу, паночак, дзіцятка. Во, кажа, бяры гэтыя хвігі, ды нясі дадому. І скажы, знацца, Земскі начальнік прыслаў. Але калі гэтыя фігі данясеш дадому, тады бараніць буду. А калі выпадкова раскруціш ды пасля сама зложыш, дык і бараніць не буду. Пайшла я. Іду, дык я гляну на гэтыя фігі важныя, дык аж сэрца млее. Ой, а цяжка было несці рукі пакручанымі. А неяк такі данесла. Уваходжу, знацца, ў хату. Бачу, нявестка каля печы круціцца, Сымонка хамуты абшывае, і дзве кумы сабе сядзяць і гукаюць. Я гэта бордзенька так і гэта кажу: «Нявестачка, моя ж ты ягадка, гасцінчык табе земскі прыслаў, тычкі са дзве, паспрабуй зневажыць фігі земскага», ды гэтак тыцю фігі пад нос. Яна збялела, нічога не адказала. Я і давай раз-пораз тыкаць гэтыя фігі. Сымонка кінуўся бараніць, я яму тыц. Кумкі ўмяшаліся, наце жыва. Паспрабуйце зневажыць фігі земскага. Кумкі як драпанулі, як па ўсёй вёсцы разбрахалі, пачаў народ зыходзіцца ўсё паглядзець на гэтыя фігі важныя. А я, знацца, іх пачаставала. Але, частуючы суседзяў, зачапілася за тапчан, каб яго агонь. Грымнулася, і мае фігі раскруціліся. І вось з таго часу не лезу маладым у вочы, не. А нявестка баіцца, каб я ізноў не пайшла да земскага па фігі.